Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова. Як звычайна, нас можна і слухаць, і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Наш сённяшні госць, старшыня таварыства беларусаў Швейцарыі Алесь Сапега. Спадар Алесь прыехаў адмыслова ў Беларусь з вельмі сур'ёзнымі намерамі і планамі, якія мы сёння і вырашылі з ім абмеркаваць. І першы план, намер, ці можа быць, вы зараз зможаце агучыць ужо канкрэтныя нейкія даты ўрачыстасці. Я маю на ўвазе адкрыццё мемарыяльнай дошкі Васілю Быкаву. Ці сапраўды, ці гэта вось чуткі такія да мяне проста даходзілі? Не, гэта не чуткі. Справа ў тым, што ўжо атрыманы дазвол ад Мінгарвыканкама на усталяванне дошкі, і па факту гэта кульмінацыя, таму што застаецца толькі выканаць тэхнічныя пытанні. Ёсць алгарытм дзеянняў, які прадпісаны заканадаўствам Рэспублікі Беларусь. Гэта мастацкая рада. Ужо апіраючыся на рашэнне Мінгарвыканкаму, у мастацкую раду падаецца запыт аб тым, каб разглядзець эскізы, зацвердзіць, унесці папраўкі. Але тое, што ўжо ёсць рашэнне на адкрыццё гэтай шыльды, гэта ўжо сведчыць аб тым, што не будзем пакуль казаць гоп, што гэта здзейсніцца. Але я так разумею, што гэта не так, што вот, скажем, у нас готовая шыльда, толькі чакаем дазволу ад Мінгарвыканкама, каб нам дазволілі там вот на гэтым месцы, ну ці хай на якім-небудзь іншым яе паставіць. Працэс ідзе так паступова спачатку. Вы зараз вельмі далікатна падводзіце гэта да шыльды БНР, мне падаецца. Алгарытм дзеянняў любога аб'екта, які вы хацеце адкрыць у горадзе Менскі, Менскай вобласці, такі. Спачатку робіцца зварот, на яго атрымліваецца дазвол, і ўжо пасля робіцца сама шыльда. Помнік, шыльда, бюст, неважна што. Мастацкая рада, профільныя супрацоўнікі вызначаюць месца і выгляд гэтага матэрыялу, даюць сваё заключэнне, пішуцца пратаколы, і на адпаведнасці гэтага ўжо вызначаецца дзень адкрыцця. Якім чынам у вас атрымалася нават гэта? Пакуль яшчэ не кажам, што вот вы ўжо там усё зрабілі, там шыльда вісіць, но нават гэта атрымаць афіцыйны дазвол ад Мінгарвыканкама. Таму што я ведаю, вот некалькі гадоў таму тая ж самая кампанія «Гавары праўду» збірала подпісы, перадавала ў Мінгарвыканкам вот такія скрыні з подпісамі за тое, каб тут была вуліца імя Быкава. Так і не атрымала дазволу. Былі і планы таксама усталяваць бюст ці помнік Быкаву, таксама не атрымалі ад уладаў падтрымкі. У вас атрымалася ўжо хаця б на гэтым этапе. Ну не блытайце, не параўноўвайце. Шыльда і вуліца гэта, канешне, непараўнальна. Гэта вельмі вуліца, назваць вуліцу імем Васілю Быкава, гэта вельмі маштабна, і паставіць помнік. Як атрымалася? Ну, ведаеце, нават у Мінгарвыканкаме я не адчуваў тое, што хтосьці супраць. Людзі разумеюць, хто такі Васіль Быкаў, разумеюць яго ролю ў Беларусі, і ніхто ніколі не быў супраць, ніхто ніколі не ставіў нейкія палкі ў колы. Зразумела, што рашэнне павінна прыняцца высока, вось. Але калі размаўляць з тымі людзьмі, і гэты аддзел культуры Мінгарвыканкама, все заўсёды разумелі, што шыльду трэба рабіць і адкрываць вуліцу. Як атрымалася? Ну, гэта дзякуючы Міністэрству замежных спраў, гэта дзякуючы НАН Беларусі, гэта дзякуючы Рэспублікі, Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь, гэта таксама дзякуючы Дзяржаўнаму музею беларускай літаратуры. Все гэтыя установы давалі сваю ацэнку, адзнаку, давалі сваю адзнаку матыватаваны, як гэта кажуць? Матывацыйны. Давалі свой матывацыйны ліст у Мінгарвыканкам аб мэтазгоднасці ці не мэтазгоднасці. І ўсе адначасова сказалі, што так, все мы, і Мінкульт, і музей, і Саюз пісьменнікаў,
далі сваю адзнаку, што яны лічаць мэтазгодным адкрыццё. Дзякуючы і МЗСу, які быў вось гэтым правадніком у гэтым праекце, мы змаглі атрымаць гэты дазвол. Пытанне можа быць крыху, ну, такое, палітызаванае, скажем так. Тым не менш, усе мы ведаем Васіля Быкова. Усе мы чыталі хаця б адзін яго твор. І мы ведаем, што Васіля Быкова высока цэняць за талент далёка за межамі Беларусі. Але вот само пытанне усталявання там шыльды, там, ці назвы вуліцы, ці помніка, увогуле ушанавання Быкова на радзіме мела такі палітычны падтэкст, вот гэтае пытанне. Вот не давалі дазвола, ну, таму што вот былі там нейкія палітычныя... Я да чаго? Як вы лічыце, сітуацыя змянілася? Ідзе нейкая такая... Гэта прыкмета мяккай беларусізацыі, ці такое палітычнай вясны, ці што? Вот як это? Ну, у вас засюды чуваць рыторыку некай падазронасці. Дзесьці там штосьці не вырашылі. Спадзяванне. Ну, спачатку незразумела вось гэты адказ, штосьці там вырашалі, там палітычна, не палітычна, плюс нейкая звязка да нейкіх падзей у свеце, да, ці там нашымі суседзямі. Мне падаецца, гэта было магчыма і раней. Але, ведаеце, дзеля таго, каб атрымаць нейкія вынікі, дасягнуць фінішу, трэба і правільна працаваць над гэтым. Ну, немагчыма адкрываць дошку Васілю Быкаву, калі у вас в руке барабан, ці, напрыклад, горн, разумееце? Тады у вас гэтымі гэтымі крокамі вы якраз такі шыльду і паліталізуеце. Я разглядаў гэтую справу не як у палітычным кантэксце, а ў кантэксце культурным. І барабан і горн – гэта памылковыя інструменты для гэтага. Мне можа быць атрымацца так, што і палітычныя партыі, і грамадскія дзеячы, якія намагаліся гэта зрабіць раней, лічылі, можа быць, выбралі неправільныя метады атрымання гэтага дазволу. Бо я кажу, што не было такіх пытанняў, што давай не сёння, давай не ў гэтым годзе. Людзі хацелі і людзі падтрымліваюць у дзяржаўных установах. Я вас зразумеў, просто не тыя людзі браліся за гэтую справу. Не тыя і не тымі метадамі, можа быць. Можа быць. Я так вось звонку, калі назіраю на працэсы, якія зараз адбываюцца, і ў грамадстве, і ў культурным сегменце, часам мы самі паліталізуем рэчы, якія можна абысці дзеля таго, каб дамагчыся вынікаў. Але нам важна, каб гэта было палітычна, каб гэта прагучала, каб гэта было з лозунгамі. Мы вельмі любім лозунгі. Мне падаецца, нам трэба часам выбіраць. Мы хацім з барабанам і лозунгамі, але без шыльды. Ці мы хацім зрабіць так, каб гэта было не прыкладам разрознення ў грамадстве, так, і падзелу на нашых сваіх і чужых, а зрабіць гэта так, што гэта культурнае мерапрыемства, якое датычыцца ўсіх. Вось роўна ўсіх. І тут трэба выбіраць метады дзеяння. Такім чынам атрымліваецца, што калі нейкую там шыльду ці помнік выявіць ініцыятыву, паставіць ці павесіць нейкая палітычная партыя ці грамадская арганізацыя, то адразу ўзнікаюць падазрэнні, што яны гэта робяць з нейкіх палітычных мэтах, потым скарыстаюць это там у палітычных нейкіх сваіх там праграмах, піарах і гэтак далей. І таму у нашай рэчаіснасці лепей палітычным партыям у гэта нават і не ўлазіць, бо нават калі яны не думаюць гэта зрабіць, все адно падумаюць на іх, што так. А вот такія людзі, як Лабадзенка, які не палітычная партыя, як Сапега, ім можна зрабіць, таму што для палітычных нейкіх сваіх мэтаў яны не скарыстаюць помнік Касцюшкі. Ну, партыя, разумееце, палітычная партыя зялёных таксама палітычная. Але, можа быць, іх метады не зусім часам адэкватныя. Нягледзячы на тое, што партыя зялёных, вось возьміце Greenpeace, так, сусветна вядома, якія
на лодках, ідуць на таран там, і гэтак далей, атакуюць. Ведаеце, часам бываюць крокі, іхнія захады вельмі радыкальныя. І нават нягледзячы на тое, што гэта партыя зялёных, нават яны могуць выкарыстоўваць неправільныя метады дзеяння. І хутчэй усяго на рашэнне ўплываць, даць дазвол ці не, могуць быць прыняты не сённяшняе дзеянне, а тыя крокі, якія былі зроблены ў іншых праектах. У маім, можа быць, выпадку было правильно зроблена, праведзены праекты з Марыяй Магдаленай Радзівіл, з Касцюшкам тут у Беларусі таксама. Апіраючыся на тое, як праходзіла супрацоўніцтва раней, людзі, можа, не баяцца праектаў у перспектыве. Но калі мы кажам, там, напрыклад, як вы ўжо агучылі, гавары праўду, якая ў нейкіх сітуацыях паводзіла сябе радыкальна, то, можа быць, і ў мяне згубіцца вельмі хутка рашэнне, матывацыя з імі супрацоўнічаць. Няма даверу, метады неправільныя. Все, што яны робяць, скіравана на, гіпатэтычна, все, што яны робяць, скіравана толькі на лозунгі і палітычныя нейкія бонусы. Зразумела, вядзецца піар і ў мой бок. Калі, напрыклад, я штосьці раблю і штосьці атрымліваецца. Зразумела, гэта нейкі піар фонда. Так? Але ён таксама і пазітыўны. Просто у нас піар зараз мае нейкую вагу, нейкую негатыўную вагу. Вось. Але фонд імя Марыі Магдалены Радзівіл зараз мае таксама піар. Робіць піар на шыльдзе Быкава і Бядулі. Баршчэўскага Яна, да? Гэты піар, калі ўсё праходзіць пазітыўна і вынікова, ён спрацоўвае на наступныя праекты. Тут трэба рабіць гэтую справу і разумець, што калі вы зробіце неправільны крок, то гэта справа можа быць ужо апошняй. А праекту-то багата, і тут трэба разумець. Трэба здымаць з шыі гэты барабан і думаць, выбіраць правільныя словы і лозунгі. Ціха і спакойна рабіць сваю справу. Менавіта таму і атрымалася з помнікам Касцюшка, да якога вы таксама мелі проставае дачыненне. Тое ж атрымалася і з Марыяй Магдаленай Радзівіл, перапахаванне і усталяванне, рашэнне пытання з шыльдай там Касцюшку ў Швейцарыі, ўсё гэта. Так. Чаму менавіта гэтыя асобы вас зацікавілі? І мы зараз гаворым пра цікавасць асабіста Алеся Сапегі, ці гэта цікавасць фонда? Мне падаецца, не мы выбіралі гэтых асоб, яны неяк самі да нас прыйшлі. Мы не адкрывалі нейкі там талмуд і па спісу глядзелі, каго мы для сябе возьмем. Так атрымалася, што калі разглядаць сітуацыю з Васілем Быкавым, да нас вярнуліся людзі, якія сказалі: слухайце, вось мы б'емся, не атрымліваецца, можа, у вас атрымаецца. Атрымалася. Да нас таксама прыйшло такім ж самым чынам праект і з Бядуляй. Мы не шукаем, што б нам зрабіць. Давайте вось зараз удакладнім для тых людзей, хто, можа быць, не ведае, пра што мы зараз гаворым. Зараз вось Алесь Сапега і фонд Марыі Магдалены Радзівіл займаюцца пытаннем перапахавання Змітрака Бядулі, перанясеннем яго парэшткаў з Казахстану ў Беларусь. І хто звярнуўся? Неважна. Неважна. Гэта вядомыя асобы, але якая розніца? Не ў тым сэнсе, што гэта вялікі сакрэт, але што гэта будзе вырашаць, калі я скажу нават гэта імёны? Я кажу сам прынцып, мы не шукаем гэтых праектаў, падзей, яны неяк прыходзяць да нас самі. Гэта не толькі гэтыя праекты, ёсць іншыя, якія вось зараз падыходзяць таксама пасля і Быкава, і Бядулі. Той ж самы вяртанне на радзіму парэшткаў Максіма Богдановича. Я хацеў сказаць пра Яна Баршчэўскага. Вы мяне перебілі. І ёсць некалькі праектаў. Я закидываю такую вуду просто, а раптам бы зараз вы не срэагавалі своечасова і выдалі мне таямніцу. Была б сенсацыя. Гэта быў бы лозунг.
хутчэй усяго. Гэта быў бы вось чорны піар. Калі справа не зроблена, калі нічога для гэтага не зроблена, Ну, а ўжо анансавана. Пра планы можна казаць? Тады гэта не планы, гэта мары. Ідэі. План гэта калі падрыхтаваны тэкст, зроблены зварот, пройдзены гэты алгарытм. Не, ну мы зараз высветлілі, што гэта можа быць такая Ці стаіць ідэя гэта ў ёсць, а можа планах? быць прагаварыліся б, што раз яно ў планах у вас стаіць, апынулася б. Ну не апынулася. Не апынулася. Слухайце, ведаеце, нават адзін праект займае столькі шмат рэсурсаў, столькі шмат часу, энергіі, што ну нема вось гэтага, ведаеце, алгарытма, вось ключа, по якому вось ты яго бярэш і все, ну, вось вставляеш гэтую нейкую сердцевіну, нейкую механізм, дэталь, і механізм пачынае варушыцца. Настолькі гэта аўтарскі трэба падыходзіць да кожнага праекту, гэта займае часам годы. З Касцюшкам, над Касцюшкам я працаваў 2 гады. Над Магдаленай мы працавалі год. Над Быкавым ужо прайшло 7 месяцаў, як я ўжо працую над гэтым. Яшчэ яна не адкрыта, так, гэта шыльда. Ну, все вось набраць, агучыць і не зрабіць, гэта не ёсць задачы фонда. Зараз мы зробім і так даволі буйныя 2 праекты, спадзяюся, ужо неўзабаве. Быкаў і Бядуля, падыходзіць Ян Баршэвскі, і яшчэ ёсць 2 праекты, якія я не магу агучыць. Але яны я так будуць... глядзеў вам у вочы з надзеяй пачуць Бахтановіч. Але паверце, яны яшчэ больш рэзанансныя, чым Быкаў і Бядуля. Добра, вернемся да шыльды Быкаву. Вы сказалі, што дазвол ад Менгарвыканкама атрыманы, зараз пойдзе далейшая праца, а ўжо выбраны, хто будзе працаваць над эскізам, хто будзе скульптарам. Ну так, безумоўна, нават калі рабіўся зварот у Мінгарвыканкам, там ужо пазначалася, хто робя, пазначалася непасрэдна, пазначаўся і тэкст, што павінна быць напісана. І дасылаўся нават прыблізны эскіз, каб на паседжанні Мінгарвыканкама людзі маглі, ну, хоць прыкладна крыху зразумець, пра што ідзе гаворка. І ўсё гэта вызначалася. На дадзены момант вырабам шыльды Васілю Быкаву займаецца Ігор Засімовіч. І ён вельмі рад таму, што выбар паў на яго. У яго шмат ідэй. Ён таксама таленавіты і вядомы сваімі ўжо працамі, таму нават калі я звязваюся пасля рашэння з Мінгарвыканкамам за аддзелам культуры Мінгарвыканкама, яны все ведалі, хто такі Ігор Засімовіч, і ніякіх пытанняў у яго бок не было. То бок з усіх бакоў гэты мастак усіх задавальняе. Але ці вызначаныя нейкія дэдлайны? Мой асабісты дэдлайн быў гэта дзень роднай мовы, таму што гэта, ну, пасуе. 21 лютага. Так, альбо дзень беларускай пісьменнасці быў бы, да? Ну, ўжо прайшло. Вялікай прывязкі няма, гэта проста пажаданне. Але ёсць жаданне, а ёсць рэальнасць. І рэальнасць такая, што зараз на мастацкай радзе была выказана ідэя, або зазначана вось такая вось паправачка, што нельга адкрываць такому выбітнаму чалавеку шыльду во двары. І трэба знайсці лепшае месца для яго, каб гэта было лепшае. І гэта заслуговае павагі да мастацкай рады. Да, зацягваецца, да, мы не паспеем да Дня роднай мовы. Но сам падыход мастацкай рады за тое, што хлопцы, давайте, это важна, гэта важная асоба, мы робім упершыню, і мы зробім па максімуму. І дзеля гэтага можна чакаць, і дзеля гэтага можна шукаць новыя даты. Вы вот менавіта з такім, з-за такога падыходу свайго, што трэба рабіць гэта любую справу без барабанаў і паступова, гаворыце пра менавіта шыльду, а не пра тое, што вот як Касцюшку помнік адразу. Ну, ведаеце, усяму сваё месца і свой фармат. Я маю на ўвазе нейкія культурныя падзеі, нейкія грамадскія, гуманітарныя. Вось. І вельмі часта сустракаю, што гэтыя культурныя і гуманітарныя праекты часта
намагаюцца ўжываць у палітычным кантэксце. Мае. Нагадаць нават тую ж самую дапамогу той беларускай жыхаркі, якая 5 год жыла без святла і цяпла, якой мы дапамагалі там набыць дровы, падключыць святло. Все, што можа звязана быць з негатыўным, людзі спрабуюць выкарыстоўваць у нейкіх палітычных мэтах. Но мы гэту задачу, я для сябе не ставлю. Для мяне галоўны вынік. Для мяне будзе не гучаць вельмі глупа, калі мы з лозунгамі і барабанамі штосьці пракрычым, а вынікаў не будзе. Зразумела. А вот гэта сітуацыя з перапахаваннем парэшткаў з Дмітрака Бядулі, яна зараз на якім этапе? На фінальным, я вам сказаў бы. Все пачыналася... Вызначана дата, калі перавязуць, калі, можа, перапахаванне будзе? Перапахаванне не, але калі перавязуць, так. Скажаце? Не. Не скажу, таму што ведаеце, як атрымліваецца, як заўсёды атрымліваецца. Як толькі вы кажаце, агучваеце, дэкларуеце штосьці, гэта не атрымаецца. Ведаеце? Трэба сказаць, што атрымлены ўсе дазволы ад Казахстанскай Рэспублікі, ад судмедэкспертыз, ад Акімата, гэта мясцовая ўлада гораду, ад дырэкцыі могілак, атрымлены дазвол пагаднення з сынам Бядулі. Вось, усё зроблена. Пралічаны бюджэт, выпрацаваны маршрут, авіамаршрут, знойдзена патрэбная труна цынкавая, знойдзена фінансаванне, таму што гэта не танна. Прыблізны бюджэт, толькі вось перавесці яго гэта ад 5000 даляраў, так. А яшчэ пахаванне. Вось пахаванне плануецца ў Мінску. А месца не вызначана? Месца ёсць 2 месцы. Я не буду іх агучваць, таму што каб не атрымалася, што вось спадар Сапега сказаў адно, а не выканаў, да? Таму зараз працуем паступова, лецім туды, ужо ёсць шэраг СМІ, якія звязваліся са мной, каб лецець туды агучваць тэлебачанне. Перавозім яго сюды, у нас ужо ёсць канцэпцыя і план, дзе яго будуць перапахоўваць. Як толькі ён апынецца на тэрыторыі, на бацькаўшчыне, тады будзе ўжо фармулявацца дата пахавання. І з гісторыі Магдалены паказвае, што чаканне можа дайсці аж да года. Разумееце, не ўсё проста, не ўсё прымітыўна, так. Вось плюсік альбо нолік, не? Гэта так не працуе. Калі я ўпершыню толькі пачаў звязвацца з улады ў Казахстане, в Уральску, там ніхто не ведае, як рабіць. Ніхто такога ніколі не рабіў. Я пазваніў у прокуратуру, яны кажуць, звяртайцеся ў міністэрства, у Нур-Султан. Мы не ведаем, што вам адказаць, мы не ведаем, як гэта ўсё працуе. Я тэлефаную гэту установу, яны кажуць, ведаеце, патэлефануйце туды. Я не ведаю, я 2 тыдні просто тэлефанаваў, таму што людзі кажуць, добра, мы спытаем, нічога не ведаем. Вельмі шмат акалічнасцей невядомых. І зараз агучваць нейкую дату, давайце вось там на 1 мая, не атрымаецца, так не працуе. Добра, яшчэ звязаныя з гэтай тэмай 2 пытання. Першае, вы сказалі, што гэта не танныя ўсе мерапрыемствы, як і перапахаванне, асабліва перапахаванне, таму што пералёты, так і тое ж самае мемарыяльная дошка, таксама не танныя. Адкуль грошы? Хто дапамагае? Па-рознаму. Калі браць, напрыклад, гісторыю з Касцюшкам, то гэта былі неабыякавыя беларусы, якія дапамагалі фінансава. Калі браць сітуацыю з Бядуляй, то гэта ганаровы консул Рэспублікі Беларусь Нажэскін, які знаходзіцца ў Швейцарскай канфедэрацыі. Ён вельмі зацікаўлены і ў культурных гістарычных праектах і усяляк дапамагае. Ён дапамагаў і з Касцюшкам у Швейцарыі фінансава. І ведаеце, вам, слухачам, трэба зразумець, што ў такіх складаных, неадназначных справах грошы не самае важнае.
нават калі гэта там проект 10 тысяч, да? Бо Касцюшка у Беларусі пераваліў за десятку, да? Як і амаль помнік у Швейцарыі. Грошы не вызначаюць, не даюць вам гаранты на пазітыўны вынік, бо калі у вас няма дазволу, вы можете мець столькі грошай, але што вы з гэтым, будзе без вынікаў. Тут самае галоўнае рашэнне. І рашэнне ёсць. Гэта галоўнае. Ну, а, безумоўна, дзякуючы беларусам, якія дапамагаюць збіраць грошы па рублю, па 2. Дзякуй, конечно, і ганароваму консулу, які знаходзіць час, жаданне, інтарэс удзельнічаць у гэтым, бо ведаеце, як гэта заўсёды, як у любой айцішнай кампаніі, кожны дзень да іх звяртаюцца з нейкім грандіозным стартапам, інтарэсам, дапамагчы, прафінансаваць. І гэта просто вось людзі насідаюць, і некаторы час губляецца вось гэта цярпенне, просто хочацца ўсіх раскідаць, да? Пакуль што гэтага няма, і дзякуючы ганароваму консулу гэтыя праекты вось здзяйсняюцца. І з гэтай нагоды другое пытанне. Наколькі ўсё ж такі, вы сказалі пра важнасць менавіта атрымання афіцыйных дазволаў ад мясцовых уладаў. Тое, што атрымліваецца атрымаць дазволы, гэта добра, але ці ёсць ўсё ж такі сярод, можа быць, партнёраў нейкія дзяржаўныя установы, якія б сказалі, мы не толькі, вот скажем, да прыкладу, Міністэрства культуры сказала, мы не толькі дадзім дазвол, ці сваё рашэнне, ці сваю рэкамендацыю, а мы у якасці міністэрства хочам падключыцца і разам з вами рабіць тую ці іншую справу. Які праект дакладна вас Не, цікавіць? я ўвогуле кажу. Можа быць той же самы Бядуля. Глядзіце, вось праект з Касцюшкамі, які ўсталёвалі тут у Беларусі. Трэба нагадаць, калі Міністэрства мытні дала загад на гомельскую мяжу і папярэдзіла, што часам там 3 дзён будзе ехаць помнік з Украіны. Калі ласка зрабіць так, каб все адбылося. Все было вось падрыхтавана і зроблена. Супрацоўніцтва, безумоўна. Калі я прарываўся з помнікам Касцюшку праз польскую мяжу, калі вёз яго ў Швейцарыю, то у меня гэта мне спатрэбілася каля 20 гадзін на цір мяжы, і тады я яшчэ не быў упэўнены, што мяне ўвогуле прапусціць. Таму дзякуючы вось гэтай мытні, якая падставіла гэта плечо. Калі Глеб Лабадзенко растамажыў гэты помнік. Калі глядзець Бядулю, то, безумоўна, і Міністэрства культуры не будзе дзесьці там збоку назіраць. Вось. Просто зараз, калі казаць пра Бядулю, гэта прыватная ініцыятыва, якая была запущена сынам непасрэдна. Фонд імя Марыі Магдаліны Радзівілы, ён выканаўца. Але ініцыятарам павінен быць все роўна сын. Ён даў дазвол, ён пагадзіўся, ён заключыў з фондам натарыяльнае завярэнне, што ён перадае ўсе правы на рашэнне і дзеянні, як у Казахстане, так і ў Беларусі. І немагчыма сказаць, слухайце, мы все без вас. Немагчыма. Дзесьці вы просто упрэцеся ў сцяну, і вам трэба альбо ісці на супрацу, або весці Бядулю назад. Вельмі явны тут ёсць партнер, трэба агучыць, гэта дзяржаўны музей беларускай літаратуры. Вось там 100% паразуменне, што тое, што мы робім, ім падабаецца. Яны заўсёды, менавіта вось на мастацкай радзе плануецца, што дырэктар гаспадар Рыбакоў, дырэктар музея беларускай літаратуры, ён якраз з'яўляецца даверанай асобай, які прадстаўляе мае інтарэсы, пакуль я не знаходжуся на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь. І дзякуючы вось гэтаму музею, дзякуючы Рыбакову, і рухаецца гэтыя рэчы, бо трэба заўсёды кантраляваць, трэба ператэлефановаць, трэба прасіць. Аднаму гэта такі справы цяжка рабіць. І гэтых партнераў вельмі багата. Гэта нават вось сёння гэта ваша радыё. Вы таксама зараз з'яўляецеся партнерам тым, што агучваеце ў масах гэтыя падзеі. А там раптам хтосьці пачуе, з Беларусі скажа, так і я магу рубль даць. Падтрымка. Гэта я лічу, што тут не трэба казаць мы з табой, вось наша катка,
а мы без вас. Эта справа, яна наадварот, яна павінна ўсіх аб'ядноўваць. І не трэба казаць, слухай, ну у іх там захад на балотам, у іх там капуста на сцяне, да, ці там, ой, а яны там крыкуны, яны з БЧБ. Ну, гэта неправільны падыход. Да, трэба рабіць разам, супольна і агульную справу. Вы мяне вельмі заінтрыгавалі тым, што вот плануюцца два праекты яшчэ больш рэзанансныя, чым нават Касцюшка, Шыльда, Быкаму так. І Бядулі. Куды далей? Вот так. не намекнёце? Не. Як, ведаеце, усяму свой час. Як і з Бядуляй, як і з... Ніхто не ведаў 7 месяцаў пра ініцыятыву адкрыцця Шыльды. Быкаву. Ну, прыйшоў свой час, і людзі даведаліся, калі гэта магчыма. І прыйдзе свой час, і людзі даведаюцца аб наступных мерапрыемствах. Яны будуць вельмі рэзанансныя. Не тыя людзі ўзяліся, відаць, за усталяванне вось Шыльды БНР. Трэба было вот вам даручыць эту справу. Вельмі шмат людзей гэтым займаліся. Я вельмі паважана да іх стаўлюся. Але былі памылкі. Я думаю, яны, гэтыя людзі, іх зразумелі. Зрабілі для сябе высновы. Магчыма, паправіць сітуацыю, упэўнены, магчыма. Я размаўляю таксама пра Шыльду БНР у прасторы беларускага парламента. Вельмі шмат ёсць дэпутатаў, якія рукамі, нагамі за тое, каб Шыльда БНР вісела. Вы нават падумаць не зможаце, хто гэта. Гэта не Анісім і не Канапацкія былі. Ну, яны ўжо не... Ну, гэта было раней. Ранейшы, да. Шмат людзей кажуць, яе трэба усталёўваць, і яна будзе усталявана. Не, ну вот, ведаеце, як парламенtsкі журналіст, я ведаю, і не Анісім, апроч Анісім і Канапацкай, з таго былога складу парламента, там колькі людзей, якія за гэтую ідэю, але вот я б не сказаў, што вельмі шмат, а вы вот у мяне так само здзівілі. А вам патрэбна тлумачыць, чаму яны не наперадзе са сцягамі ў гэтай справе? Ну, безумоўна, зразумела. Да, вы же самі ўсё разумееце. Так, але, слухайце, і яна будзе усталявана. І не стаіць задача, што вось зараз, ну-ка, разыдзіся лакцямі там всіх распіхаць, каб гэта зрабіў фонд, каб зноў быў піар. Задача не стаіць. Людзі звярталіся да нас ужо. Звярталіся ў фонд, сказаць, слухайце, у вас ёсць пэўны давер, ёсць пэўная супраца, ёсць вынікі, зрабіце, калі ласка. Можа, вырашыце гэта пытанне. І, можа быць, і прыйдзе час, і мы паставім для сябе гэтую задачу. Адкрыць гэтую дошку. Ну, пачаць ініцыятыву аб атрыманні дазволу. Але час не прыйшоў. Спадар Алесь, на завяршэнне нашай праграмы вот такія праекты, безумоўна, вельмі значныя. Мне вот просто вот ведаеце, памятаеце вот эту прымаўку «Нема прарока ў сваёй айчыне». Як вы думаеце, беларусы, не тыя вот беларусы, невялікая колькасць такіх вот інтэлігенцыі ці там тых, хто шануе там гісторыю ці літаратуру беларускую, а ўвогуле, калі казаць пра беларусаў, яны вам вот дзякуй хоць за гэта скажуць? Думаю, што пэўныя асобы ўжо кажуць дзякуй. Але то, што я раблю не дзеля таго, каб пачуць дзякуй. І то, што я раблю, гэта я раблю для сваёй годнасці і дзеля таго, каб мае дзеці ганарыліся тым, кім з'яўляўся іхні бацька. Каб людзі, якія спаткалі маіх дзяцей, калісьці казалі, о, да гэта ж сыны Сапегі. Разумееце, каб мае дзеці мелі гонар таго, кім быў іхні бацька. І каб у іх быў таксама прыклад таго, кім яны павінны стаць. Дзеля гэтага ўсё робіцца з майго прыватнага, калі я гляжу асабістыя вось свае цэлі ставлю. Вось гэта. Не дзеля таго, каб хтосьці дзякуе, не дзеля таго, каб хтосьці паставіў лайк ці напісаў дрэнны каментар. Так? Гэта мяне не турбуюць. Вось маё наступнае пакаленне. Мая сям'я. Вось гэта важна. Якую спадчыну пасля сябе пакінем, называецца. Дзякуй так. вялікім. Алесь Сапега, кіраўнік таварыства беларусаў Швейцарыі і супрацоўнік, ці як правильно сказаць, кіраўнік фонда... Кіраўнік фонда Магдалены Радзівіл. Дзякуй вялікі, поспехаў ва ўсім і чакаем навінаў
дата адкрыцця дошкі, дата перапахавання, прызнанне, што ж там за Афішу, да? што ж там будуць яшчэ за такія праекты. Алесь Сапега, Зміцер Лукашук, слухайце і глядзіце Еўрарадыё. Дзякуй.